Добрый вечар, шаноўныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім добрый вечар, Сяржук, як заўсёды, прыемна І цябе як бачыць. заўсёды, то і ўзаемна. Ну вось сёння чацвер, а што гэта Чацвер. значыць? А гэта зноў у нас курсы па гісторыі Віцебска, і мы будзем працягваць тэму, якая была ў мінулы раз, гэта Першая сусветная вайна. То есть Першая сусветная вайна скончылася? Мы А дайшлі яна да гэтага. скончылася, але мы не закранулі людзей, мы не закранулі знакамітых нашых землякоў. Таму сёння непасрэдна будзем спыняцца на постацях гэтых людзей. Ну вось госці да нас ужо прыйшлі, можам Конечно. сустракацца, ну кагосьці мы ўжо ведаем, таму прапаную пачынаць. Пачынаем. Яшчэ раз добры вечар, шаноўныя тэлегледачы, і мы прадстаўляем нашых гасцей. Гэта ўжо знакаміты наша зорка Мікалай Півавар, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, настаўнік Віцебскага кадэцкага вучылішча. І сёння ўпершыню на нашых тэлевізійных курсах па гісторыі Віцебска. Другі раз. А, другі раз уже, другі раз. Дзяніс Якаўлеў, галоўны захавальнік фондаў Віцебскага абласнога музея Героя Савецкага Саюза Міная Філіпавіча Шмырова. Даражэнькія нашы госці, адразу мы пачнем, напэўна, з нашых знакамітых землякоў, і, як была прапанова ўжо, пачнем мы непасрэдна са Шмырова. Ну, здесь мы сначала вспомним, что Минай Филиппович Шмырев родился в конце 19 столетия, в 1591 году, 23 декабря. Семья была большая, крестьянская, всего 15 душ. Уже с ранних лет Минай Шмырев батрачит у пана Родзянки. Так территория входила его владение, вот Пудыть, Пунище, как раз те районы. И в 1913 году Минай Шмырев был призван в царскую армию. Он направляется в город Двинск, где размещался штаб 20-го армейского корпуса, в первый тяжелый артдивизион. В городе Двинске он проходит шестимесячные курсы обучения, и в Двинске же его застает Первая мировая война. Оттуда же вместе с 20-м корпусом они участвуют в боевых действиях в Восточной Пруссии, Мазурских болотах, где из-за промашек русского командования, недочетов, практически весь корпус был разбит в Восточной Пруссии. Тем самым тактически русская армия проиграла немецкой, но стратегически она задержала, вот, можно сказать, молниеносное такое продвижение немецкой армии дальше вглубь Российской империи. А в дальнейшем судьба Шмырева его связывает с Румынским фронтом. Уже за его боевую деятельность он за весь период был награжден тремя Георгиевскими крестами. Вот. И как можно встретить и в интернете, в различных других источниках, на сегодняшний день, конечно же, да, документов мы не имеем, то есть официальных документов, что да, он награжден, но на основании воспоминаний Дины Минаевны, его дочери, на основании книг Антона Белевича, Всеволода Саблина, да, где содержатся эти упоминания о награждении его тремя Георгиевскими крестами. Мы можам верыць гэтаму? Конечно, так? Конечно. Потому что тот же самый Всеволод Саблин, он начинал писать свою книгу «Батька Минай» еще при жизни самого Миная Филипповича. То есть, ну, я думаю, что неправду Минай Филиппович не осмелился, как бы, не позволил бы о себе написать. Вот. И с крестами же связана история о том, что они спасли его от, можно сказать, расстрела военного трибунала. Тогда, Знакаміты такі факт. Да, факт, А, что але ўсё роўна трэба агучыць гэта. Да, что когда была такая привычка у солдат, значит, во времена передышки между боев, значит, переплавлять, делать кольца из оловянные, там крестики. И вот один из денщиков офицера пришел тоже принести, поставить чайник, погреть своему офицеру, значит, и затушил костер солдатский. Вот, значит, денщика этого избили, отправили назад. В это же время вернулся офицер, начал также избивать самих солдат. Ну, Шмырев, он не позволил его ударить, ударил первого офицера, что была настолько Як, Як было написано, даў яму по уху. Як... Да, вот именно по уху, потому что, да, Як ёсць. Офицеры были, ну, лопнули барабанные перепонки, он был потом комиссован из-за этого. Вот, ну, сказалось именно крестьянская вот работа Шмырева в детские годы, то есть сила он был, Цяжкая да, рука. Да, сила у него была приличная. Вот, и тем самым, как бы, конечно же, Шмырева арестовали, но о том, как он уже был награжден Георгиевскими крестами, а это предусматривало то, что даже если солдат, или он на тот момент был уже унтер-офицером, старшим фейерверкером, ну, артиллеристом, вот, а даже если человек был награжден одним крестом, он уже освобождался от телесных наказаний. То есть его Дастаткова никто... было одного. Да, то есть его никто не мог тронуть, и никакие-то... Только сам Николай, ну, император мог решить его судьбу. Ну вот, его продержали в тюрьме под арестом, но, однако, все закончилось тем, что он был просто разжалован в рядовые. Также дальнейшая судьба интересна и Георгиевскими крестами. То есть есть несколько версий, где же, потому что многие спрашивают, где кресты, там, почему у вас музея нету, да, где же посмотреть. То по одной версии, что, опять же, базируясь на литературе, то Минай Шмырев в годы, когда он уже вернулся с войны, здесь уже находился, занимал пост в волостном исполкоме Сурожском, то он эти кресты сдал в фонд государства, то есть на развитие молодого советского государства, чтобы поддержать его. Вот. Ну и второй вариант, то, что как бы могли попасть именно вот эти вот 20-30-е годы, то есть тоже лихие период, когда он воевал, участвовал в борьбе с бандитизмом, возглавлял 14-й краснопартизанский отряд по борьбе с бандитами и дезертирами на территории Витебской губернии. То есть послевоенное время он не просто там оставил свою, да, военную деятельность, однако впоследствии этому приходилось и вот в период борьбы с бандитизмом, когда были ликвидированы ряд банд формирований, которые действовали на территории Сурожского, Велижского уездов, Невельского, та же самая банда Воробья, банда Жигалова, в принципе, за поимку, ликвидацию, которую он и получил свою первую награду в советский период, это орден Красного Знамени, вот, который был вручен в городе на Соборной площади, ну, на не площади Свободы. Вот. Ну и впоследствии известно, что еще участвовал также и в Красную армию, он ушел добровольцем. То есть там также воевал на советско-польской войне против ряда вот тех воинских частей, которые выступали против советской власти. Ну и, конечно же, все его боевой опыт за весь его жизненный этот путь начала Первой мировой войны, гражданской войны, конечно же, оказали уже впоследствии большое влияние и на развитие уже партизанского движения Великой Отечественной войны. А вось гэтыя ўзнагароды, якія былі атрыманы ў Першую сусветную вайну, потым падчас, калі ён ужо ўступіў у Чырвоную армію, гэта ніяк не адбівалася на адносінах да яго, таму што гэта ж былі імператарскія награды, так? Да. Вось і калі ў Красную армію з імператарскімі наградамі не было ніякіх, не ведаю, стаўленняў асаблівых. Ну, таких ж, я думаю, шмат у каго ўзнагарод было. Конечно, но там в первую очередь, конечно же, никто в большей степени не носил и царские награды, и советские, даже в период Великой Отечественной войны. Но командующий состав иногда ну, опускал на это глаза. То есть он позволял солдатам носить, если он был награжден крестом георгиевским, эту награду. Это позволяло молодым бойцам видеть, кто рядом с ними служит. То есть авторитет сразу этого человека поднимался, и появился боевой дух у солдат. То есть знали, с кем воюют, то есть человек опытный, и они ему доверяли, и под его, опять же, начальством могли смело выполнять боевые операции. И был уже в 1944 году, позже, проект решения о том, чтобы разрешить официально, то есть законодательно, ношение и царских наград, именно вот Георгиевских крестов с советскими наградами. Но это вот пока вот на уровне проекта было. И когда уже появился Орден Славы, то Георгиевские кресты, они были вот приравнены к Ордену Славы. К Ордену Славы. Дазвольце дакладніць, то в данном выпадку они же были не императорские, их лічылі солдатскими. Маецца на увазе не Георгия ордена, а Знак вот эти вот, отличия. Да, а георгиевские крыжы, яны былі вельмі папулярныя сярод солдат, сярод насельніцтва, поэтому это было вельмі высокі гонар і пашана, таму Это вельмі добра ўспрымалася, нормально. Давайте прыгадаем тых ж самых там, Маліноўскага, Жукова, яны ж таксама былі георгіеўскімі кавалерамі. І гэта нісколькі не... То есть іх успрымалі не как імперскія, не імператорскія узнагароды, а как солдатскія. Чалавек сваёй кроўю, сваім храбрасцю зрабіў подзвіг і в выніку атрымаў. Так што тут такого дысананса, як з ордэнамі, яго не было. Яны былі салдацкія, не дварянскія, не афіцэрскія ўзнагароды. Всё, зразумела, цяпер зразумела. А я так разумею, з Мінаем Піліпавічам усё у нас, так? І зараз слова Мікалаю. Ось у нас ёсць такі артыкул «Адысея Івана Вашчылы». Вялікі такі артыкул. Я думаю, постаць гэтага вартая. Ну да, я так думаю, што нават яны маглі б калі-небудзь сустрэцца, гэтыя людзі, Іван Арефьевич А мы можам Вашчыла. зараз паказаць Так, калі ласка, фотаздымак гэта вельмі гэта Івана Вашчылы, чалавек, так? калі вот Вось. я б быў рэжысёрам, былі б у меня грошы, то можна было б зняць серыал, і нават не з адным сезонам. Там першы сезон это вот велика, ой, ну да, Великая война, так і назвалі, Великая, першая сусветная, другі это, напрыклад, грамадзянская вайна, трэці это Кітай, чацвёрты уже пасляваеннае жыццё. Нарадзіліся яны, в прынцыпе, вельмі недалёка адзін ад аднаго. Гэта цяпер Гарадокскі раён, але так калі напрамкі, дык это зусім недалёка, там кіламетраў 20. Нарадзіўся ён у вёсцы Дарахі. Это якраз тое самае месца, дзе знаходіцца Хэ-лес, пра які мы А, вось казалі, той, пра некаторыя. калі Да. мы казалі І пра калі дахрысціянскі казаць, перыяд. дык вот менавіта Вашчыла яго і знайшоў, але аб гэтым трошачку пазней. І нарадзіўся ён звычайным хлопцам, скончыў Обаль-Ануфрыеўскую школу і нарадзіўся ў 1899 годзе. І вот прыходзіць 14 год, пачынаецца Першая сусветная вайна, ён быў маладзейшы за Шмырёва. І як значная колькасць хлопчыкаў, ён такім у патрыятычным парыве хоча ваяваць. І не просто хоча ваяваць, ён уцікае на фронт. Але ён маленькі хлопчык, ну не маленькі, но ўжо такі хлопец яшчэ ўсё. Яго злавілі і адправілі дадому. Ён другі раз уцікае. Яго зноў злавілі, адправілі дадому. І вось тут вельмі цікавы такі быў факт, дакладна невядома як, але ён трапляе на праз станцыю Езерышча, это не так далёка, праходзіла, здаецца, 50-я стрелковая сибирская дивизия. Или это корпус дакладней. І вот гэта легенда, конечно, то ли у сын, то ли у гэтага вот кіраўніка сын загінуў, то ли ён быў некі там па блізкі по ўзросту, яны забіраюць яго і, ну, бяруць вот то, што называецца пазней сынам полка. То бок сын полка это не савецкае вынаходніцтва, яны былі і раней. І тут, вот трапіўшы на фронт, ён праяўляе просто, ну, як казалі ў савецкія часы, чудеса храбрости і героизма. І на працягу 15-го года, аднаго 15-го года, ён становіцца полным георгіеўскім кавалерам усіх узнагарод. То есть гэта, Гэта за самае- адзін год это атрымалася, ему, так? да, ему было 16 гадоў. То есть ён у 16 гадоў стаў полным георгіеўскім кавалерам. Гэта, я так думаю, ну, я нават упэўнены пакуль, хаця надо ўсё ж таки паглядзець па Расійскай імперіі, хаця думаю, што гэта вельмі унікальны выпадак, больш маладога георгіеўскага кавалера ніколі не было. Былі такія, которые атрымлівалі і больш, там не 4, а там было дубляж там по 3. Поўны георгіеўскі кавалер. 4 давайте георгіеўскіх, дакладней. четвертая, Чатыры? третья, другая і І першая першая ступень. ступень. Першую, четвертую і третью ён атрымаў за баі пад Варшавай. Якраз 15 абарончыя баі. То есть вот там былі такія вельмі жорсткія баі, што вот адна за другой мы прыйшлі. Паранены быў цяжка ў Балімаўскім так званым лесе. І потым ужо таксама ў 15 годзе, калі наступленне пачынаецца, Горлівскі праліў, прарыў, прабачце, так званы, это нямецка-аўстрыйскіх войскаў на тэрыторыі сучаснай Украіны, яны вот там былі, ну, контрудар рабілі, і за ўзяцце форта Слава, ну, за ўдзел у ўзяцці форта Слава ён быў прадстаўлены да трэцяй ступені. Аднак по высочайшым указе Мікалая другога, ён, может быть, это было просто, ну, такі лёс, знаете, яны подписываюць, он глядзіць, во, глядзіце, хлопец там 16 гадоў, а ўжо вот трэці. Яму по высочайшаму указу был прысвоен адразу першай ступені Першай. орден. І такім чынам ён стаў, у яго было тры ордэна, але ён быў поўным георгіеўскім кавалерам. І гэта давала права не толькі на неатрыманне пакаранняў, а гэта і давала, напрыклад, права на кожны крыж даваў добры прыбытак. З пенсія, напрыклад, 40 рублёў. Гэта вялікія грошы. І адразу ён атрымаў права на тое, каб стаць афіцэрам. Праўда, для гэтага трэба было мець адукацыю. У яго была адукацыя толькі пачатковая. Але нейкім чынам там Пачатковая абышлі. школа, звычайна. Ну, это было Не- вот это вот не оба вайсковая. Ануфриевская. Не-не-не-не, никаких. Это была звычайная практика, потому что шла война, вялізная убыль у офицерских кадрах, вот этих вот кадровых военных, которые гінулі, асабліва ў першыя дни, месяцы, там даже на вот год войны, офицеры, вот они просто бравировали, они становились на бруствер там с тросточкой и показывали, як яны, ну, вот, презирают смерть. А ў выніку яны траплялі кулю ў лоб, і вялізная колькасць русских офицеров у першыя вот месяцы войны загінулі за просто так, что называется. И где было взять? Офицерские кадры просто так не робятся, так? Это ж надо было там 3 курса атрымаць. И тому вот те люди, которые имели адукацыю, хотя бы вот там на паўсярэднюю, их брали ў школу прапорщиков. Яны атрымлівалі першае офицерское звание прапорщик. Вот в нашей сучасным, в нашем войску прапорщик — это еще не офицерское, это такой між. Першае офицерское звание — это лейтенант. А ў царской армии был прапорщик. И он атрымаў такое звание пасля того, як скончыў Петергофскую школу прапорщиков. Отвучившись там, вернулся на фронт, прайшоў на працягу 16-17 гадоў, атрымаў потым подпоручика, поручика А і пераб'ю, скончыў выбачайце, а так можна штабс-капітанам. было падчас ваенных дзеянняў з фронту паехаць вучыцца, а потым? Ну так, конечно, это же был высочайший указ императорский, по якому и их просто откомандировали. На фронте ж нема школы. А там якраз ёсць. Вот другі наш герой, про которого тоже будем казаць, ён таксама наш віцебскі быў, ён скончыў зусім, ну то есть вот, неполную сярэднюю, там малодшую, ой, как он, пачатковую адукацыю. Пачатковую. І потым ён вучыўся таксама ў школе прапоршчыкаў. Ну, А то ж у нас прабачце, а гэта не хуткія значыць, курсы. што ён вось у такім юным узросце стаў аднім з самых маладых афіцэраў у першай Ну хіба сусветнай да, вайне? это уже, правда, было уже 17, напэўна, гадоў. Тут з Гайдаром, конечно, не параўнаеш, які палком камандаваў, але тыя часы все ж такі іншыя. Грамадзянская вайна, там і палкі былі іншыя, і умовы вайны былі іншыя, а это рэгулярная армія. І ён камандаваў, напрыклад, роты разведчыкаў. Это, ну, Сур'ёзна. хадзіць кожны дзень на смерць, а потом еще конных разведчиков. І вось тут атрымліваецца, да, акрамя вот этих вот георгскіх, поўнага георгскага банта, ён стаў яшчэ кавалерам ордэна Святой Ганны. Это былі першыя, так званая клюквая называлі, четвертой ступені. Яна, ён як не сам ордэн, а ён такі накладаўся на шашку, так як узор. Но гэта быў четверты ступень, потым другую, потым третью. У яго было ордэн святого Владимира, яго быў ордэн святого Станіслава. Карацей, усе мажлівыя ордэны, якія мог атрымаць чалавек у ягоным воінскім званні, ён меў. Ён быў прадстаўлены даже да ордэна святого Георгія. Гэта вельмі рэдкая і вельмі пачэсная награда, але ўжо не паспеў, таму што вайна пачынае, ну, ісці да свайго лагічнага завяршэння, Завяршэння. калі разброд і шатанне, калі грошы немцамі патрачаныя на рэвалюцыйную расшатванне, ну і гэтак далей. Усе это, большасць мы нас гэта ведае. І у снежні 17 года ён вяртаецца на радзіму. Но вось тут адбываецца такая сітуацыя вельмі сумная для яго. Ён, уявіць сабе, малады чалавек, поўны георгскі кавалер, там полны его там іканастас узнагарод, прыходзіць, ну, там на дискотеку, по-сучаснаму назваць, на танцы. А і ён такі патрыятычна настроены, ён там ваяваць да победнага конца. А тут яго сустракаюць мясцовыя жыхары, которые говорят: «На что нам твоя война? Нам она уже давно-давно надоела». І мясцовыя хлопцы яго пабілі. Нягледзячы на то, што он Ось такі вот так. быў прыгожы і гэтак далей. Ну і вот, як кажуць, пэўныя ўспаміны ёсць. Он адсядзеў цэлую ноч і потым вырашае ехаць ваяваць, працягваць все роўна. Праз нямецкі фронт ён не мог это зрабіць, поэтому ён вырашыў прабірацца праз Далёкі ўсход, праз Владивосток, праз акеан у Злучаныя Штаты, а адтуль тады у Францыю і там тады ваяваць супраць кайзера. І ён так і зрабіў. І ў сакавіку 18 года ён уже ў Владивостоку. Але тут пачынаецца грамадзянская вайна. І вярнуцца, то есть паехаць ужо во Францыю атрымліваецца амаль немажліва. І ён, як чалавек, якому былі ідэалы вот этой вот, ну, великой России блізкі і ну вот, барацьбы супраць таго, што з'яўляецца ягоным разуменнем чэсці і гонару, ён уступает у белае войска. Спачатку рядавым, а потым ён ідзе тоже вот чалавек, які незвычайны, валевы, да, вельмі храбры. Ён ідзе вучыцца на лётчыка. Дакладней, тады не лётчык, а называлася паветраны назіральнік, это штурман. А потым уже і стаў сам уже пілотам. Ён быў адным з першых пілотаў расійскай, ну, уже не імперыі, тады Не уже імперыі. імперыі не было. І ён воеваў у Сібіры, вот под Курганом ён быў збіт, вельмі моцна быў цяжка паранены, трапіў у палон, потым уцёк з яго. І калі к 22 году стало ўжо відавочна, што вайна заканчивается грамадзянская і не ў пользу белых, ён пераходзіць мяжу з Китаем і ідзе, ну, як большасць тых, которые разумелі, што савецкая ўлада ім не даст жыцця, ён пераходзіць у Кітай. І вось тут яшчэ трэцяя вот цікавейшая старонка ягонага жыцця. Ён спачатку уладкоўваецца у фірму, якая вырабляе рэфрыжэратары, і досыць неблагі заробак меў, там што нешта 200 даляраў, а па тых часах это вельмі багата. Але вот это вот ягоная, ну, как бы то не прыгожа сказать, цвік у адным месцы, да, или просто этот вот, ну, нейкае такое разуменне гонару, так, чэсці, адвагі, кідаюць яго зноў у бой. А як мы ведаем, у 20-е гады якраз ідзе грамадзянская вайна ў Кітаі, і там ідзе такая барацьба, ну, таких военачальников, ну, такие вот губернаторы, их калі назвать по-беларус, ну, так на тыя часы, вот яны там воююць адзін з другім. Ён ідзе ў войска аднаго. І спачатку просто радавым, там заробкам 10 даляраў, 200 магло быць, а тут 10. Но ён Это маючы такія ўзнагароды, ён ідзе звычайным А радавым. там же ж этой ўзнагароды нішто не каштуюць. Ты умееш воевать, воевать. Но потым яны даведваюцца, што ён лётчык. І яму даюць больш высокае званне. Карацей, ён фарміруе воінскую часть лётную, у якой служаць толькі рускія лётчыкі. Ён даслужваецца да звання падпалкоўніка, ён кіруе. Для того, каб стаць палкоўнік, яму прапаноўвалі, але ён не ідзе на гэта, таму што трэба было адмовіцца ад расійскага грамадзянства і прыняць кітайскае. А ён все роўна астаецца вот патрыётам А ён сваёй разумее, краіны. што кітайцам ён сябе не адчувае. Нет, нет, тут для яго честь і гонар яны вышэй за грошы. І так ён ваяваў, дарэчы, ваяваў ён хутчэй за ўсё якраз з савецкімі лётчыкамі і быў таксама паранены ў адным з баю. І к 28 году, калі вот эта вот вайна, ну, Гаміндан уже пачынае аб'ядноўваць Кітай, фактычна аб'яднаў, і ён уже тады сыходзіць з войска, таму што няма мажлівасці, ну, не ваяваць нічога. Плюс для яго гэта была асабістая вот вайна з камунізмам, ну, калі так можна назваць, бальшавізмам, потому што ён яго не прыняў. І вот абсолютно іншы чалавек, так? Калі б ён астаўся на радзіме, то хутчэй за ўсё яны б Шмыровым абавязкова б змагались бы. Потому что Шмыров быў, то есть вот ён бароўся з бандытызмам, а хто такія бандыты? Ну вот большевики их назвали бандыты, а Бывшие те, кто офицеры зараз да не было там даже и шмат То гэта, офицеров. Денис, Велижское повстание, Да, так ну, званое. входили Там- и бывшие там не- офицеры, это опять же царской Ну, армии, и былі представители афіцеры, различных это там іх не политических так і партий. шмат было. Асноўная колькасць людзей это былі звычайныя сяляне. Яны выступалі супраць харчпадатку, харчразвёрсткі, яны выступалі супраць тых мерапрыемстваў, якое праводзіла савецкая ўлада. Ім хацелася вот жыцця для селяніна. А к ним хоть прыходзіць тут развёрстка, да, чырвонаармеец, забірае у яго там 90% таго, што ён зарабіў, там збожжа і жыві там. Вось яны і падымаліся на паўстанне. Так што тут пытанне, это грамадзянская вайна. Хто вот, победили большевики, перамаглі, да? Значит, яны оказались, яны былі бандытамі. А калі б перамаглі сяляне, значит, большевики былі бандытамі. Так што тут цяжка назваць. Я думаю, што яны б, конечно, б сустрэліся. Я думаю, што Вашылу б чакаў бы не зайздросны лёс, бо савецкая ўлада перамагала па ўсіх фронтах, і во многім даже не толькі таму, што яна была вот такая жорсткая, а таму, што ўсё ж таки тую палітыку, якая она стала праводзіць у 20-е, у НЭПе, яны ўсё ж таки ну, перавялі селяніна ўжо на бок бальшавіка, на бок камуніста, ну і Савецкі Саюз утварыўся. І вось і наш герой пасля Кітаю, ён што, не павярнуўся Ён на астаўся ў радзіму? Кітаі, але вельмі недоўга жыў мірным шляхам, таму што ў 31 годзе пачынаецца агрэсія Японіі ў Кітай, была захоплена Манчжурія, была ўтворана дзяржава Манчжоу-го, марыянетачная дзяржава. У сутнасці это было японскае такое квази-государство, в якой ён знайшоў месца ў паліцыі. Ён, дарэчы, быў казаком. Потым, калі перайшоў, я А калі вось давайте тут спынімся Калі ласка. крыху, да, там будзем такую інтрыгу крыху падтрымліваць. Спынімся на афішу, паглядзім, якія ў нас падзеі ў Анонсы. горадзе адбываюцца, так, анонсы, а потым вернемся, што ж там было з гэтай марыянетачнай дзяржавай. Ну, хутчэй, Вашылы в этом. З Вашылам, конечно. Витебская областная филармония приглашает на концерт вокальной музыки под солнечным небом Италии. Артисты филармонии приглашают окунуться в атмосферу романтичной Италии, страну красоты, любви и вечного солнца. Со сцены прозвучат арии из опер Джулио Каччини, Джузеппе Верди, Джакобо Пуччини и популярные песни неаполитанских композиторов. Начало концерта в 19:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Коласа представляет ироничную драму «Счастье в долг». Деревенская девушка Алла отправляется в город, чтобы стать учительницей. По дороге, в поезде, она знакомится с молодым парнем, и между ними завязываются романтические отношения. Через некоторое время любимый Аллы исчезает, оставив ее в интересном положении. Исчезает, чтобы вернуться. Через 20 лет на свадьбу собственной дочери, которую он ни разу не видел. Начало спектакля в 19:00. Концертный зал «Витебск» представляет концерт Александра Баля. В преддверии своего юбилея Александр Баль выступит на сцене с проверенными временем хитами и новыми песнями. Созвучие ироничных текстов и исключительной харизмы Александра Баля сделает осенний вечер добрым и немного домашним. Начало концерта в 19:00. Вось такія цікавыя падзеі адбываюцца і будуць адбывацца ў нашым горадзе, а мы звяртаемся зноў да падзей не менш цікавых, але ў Першую сусветную вайну, ўжо нават не першая сусветная, ўжо прыйшлі мы да 30-х гадоў і да Японіі. Так, ну тут, конечно, не зусім, да, відавочна цяпер уже сувязь з Першай сусветнай, але той наш герой Іван Арефьевич Вашчыла, ён, конечно, чалавек Першай сусветнай вайны. Яна яго зрабіла. Можа быць, калі б не яна, ён бы і быў звычайным селянінам, можа быць, там настаўнікам стаў ці што. Так ён стаў вот, салдатам, прафесійным жаўнерам, афіцэрам і трапіўшы ў Японію. Вось тут, конечно, у Маньчжурыі яго такая цёмная, я б сказаў, нават чорная старонка у ягонай біяграфіі, таму што тут ён супрацоўнічаў з акупацыйнымі ўладамі, з японцамі, і ёсць звесткі такія, што ён удзельнічаў у падрыхтоўкі шпіёнаў, якія працавалі на тэрыторыі Савецкага Саюза. Ну, я асабіста, напрыклад, яго разумею, ну, толькі ў тым сэнсе, што для яго Савецкі Саюз не існаваў, для яго існавала Расія, і ён не ваяваў з Расіяй, ён ваяваў з тым рэжымам, які там быў. І просто аб гэтым трэба памятаць, што ўсё ж такі это была грамадзянская вайна. Але, як бы там ни было, вот ён спачатку быў у этой вот паліцыі Маньчжоу-го, этой вот марионеточной державы, а потым нават у спецыяльным атрадзе, я ўжо казаў, ён быў казаком. І, прычым я пачатку не паверыў, калі ўбачыў вот такія ягоныя вот, Есаул, думаю, Есаул Вашчыла, калі даведаўся. Я напісаў вельмі вядомаму алтайскаму краязнаўцу, які таксама займаўся ягоным лёсам, он казаў, не, ў гэты час усё мажліва было, таму што трапляючы ў такую краіну, у чужую краіну, яны проста рабілі, ну, стараліся хаця бы нейкім чынам выжыць. І сапраўды, ён, дарэчы, тады жаніўся на дачцэ аднаго з краснаярскіх банкіраў, хаця у Маньчжурыі ніякіх ужо у них там грошай или каких там багаццяў не было, у яго была дачка. Ён потым у 1945 годзе, калі пачынаецца вайна з Японіяй, Савецкага Саюза, ён трапляе ў поле зроку СМЕРШа, яго арыштоўваюць і судом, здаецца, 4-й танкавай арміі ён быў прыгавараны да 20 гадоў зняволення. Адбыў ён до 1953 года, то есть ён адбыў 14 гадоў, і быў он на станцыі Шексна, яны рабілі вадасховішча. І кажа, вот как па ўспамінах уже яго дачкі, то есть выжыць яму просто дапамагала яго вот это пачуццё гумара, такая железная воля. І... Ну, калі чалавек столькі прайшоў. Так, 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 это вот яшчэ адна старонка, яшчэ адзін, калі хочаце, такі сезон у серыяле, калі мажліва было б напісаць или зняць па ягоную гісторыю. У 53-м годзе дазваляюць вярнуцца сям'і, бо сям'я ўсё роўна працягвала жыць у Кітаі. Але яны аб'ядноўваюцца ўжо, але ім забаронена было жыць у еўрапейскай частцы Расіі, ну, Савецкага Саюза. То есть вярнуцца на радзіму ён не мог. І ён всё жыццё до 1989 года ён пражыў, 81-го, прабачце, ён пражыў у Кургане, горадзе Курган, там, дзе, дарэчы, і асноўныя баі, калі была грамадзянская вайна, адбываліся. Працаваў там завхозам у музычнай вучэльні. Але гэта што, на тэрыторыі Савецкага Саюза? Так, конечно, ён уже быў тут. І, дарэчы, вот тут і яшчэ одна цікавая яго гісторыя, такая старонка ў гісторыі. Ён ніколі не парываў сувязі з радзімай. Ён заўжды чытаў, выпісваў, это ж Савецкі Саюз, шмат часопісаў мясцовых, і ў бібліятэку хадзіў як гадзіннік, кажуць, вот роўна 2 дні ён аддаваў, вот з раніцы да вечара працаваў. І там ён стаў найлепшым, может быть, на тыя часы краязнаўцам вот, Віцебшчыны, ну, у пэўным сэнсе, конечно, найлепшым. Ён штудзіраваў все, што там выдавалася, і прыйшоў да высновы, што мясцовасць, у якой ён нарадзіўся, да, я забыўся сказаць, што нягледзячы на тое, што жыць яму не можна было на еўрапейскай частцы, ён на кожнае лета прыязджаў на радзіму. То есть в Дарахах ён быў кожнае лета і доўгі час. На І вось гэты дазвол у яго быў. Так, жыць не можна, ну прыязджаць можна. Ну, то ж радзіма, все ж таки там пахаваны бацькі, там дзяды. І вось тут ён стаў, як не дзіва, адкрывальнікам вот 11 курганных могільнікаў. Ну, такая огромная вялізная група дарахоўская, яе капалі і Штыхаў, там, і Ляўко, і Калядзінскі. І там, дарэчы, яны і пазнаёміліся. І вот адтуль, з гэтых вот успамінаў, і прыйшла інфармацыя да мяне, што вот быў такі чалавек найцікавейшага лёсу. І ён фактычна ўвёў навуковы зварот вось такой цікавейшы, адзін з самых вялікіх курганных могільнікаў у нашай краіне. А потым заадно, знайшоўшы вот это вот фалічныя статуэткі на беразе возера Сенніца, прынёс іх у мяху, высыпаў так вот на стол кіраўніку музея, сказаў: «Во, глядзіце, што ёсць». Ну, а ты, да, пра гэтую гісторыю Якія мы ўжо цікавосткі тут да, водзяцца. Да, пра гэтае, і што там вот это месца пачытання гэтага вот фалічнага сімвала. То есть в сутнасці ён яшчэ і ўвёў у навуковы зварот такую цікавую, ну вот, аб'ект. Да гэтага можна ставіцца сур'ёзна, несур'ёзна, казаць, што гэта артэфакт, можа, это прыроднае, але той факт, што там быў, ну, вот, культ пачытання, то это, конечно, ён. Вось. На жаль, пайшоў з жыцця, пражыў доўга жыццё, да, але пайшоў з жыцця заўчасна, як кажуць, вельмі любіў лазню і ішоў аднойчы з лазні, на яго напалі нейкія маладыя людзі, страшна яго збілі, і пасля гэтага ён вельмі недоўга пражыў і памёр. А гэта ж маглі быць тыя самыя, якія яго і збілі раней тады, у Гэта маглі маладосці. быць просто Ну, такі хуліганы. неўгамонны чалавек, колькі Не, ён ўсяго спакойны быў гэты чалавек, ён такі валевы ўсё, то есть вся яго Усяго зрабіў. энергія, яна вот выходзіла на паверхню толькі ў такіх вот экстранных выпадках, то есть бой там. А так ён быў вельмі спакойны такі чалавек, ніколі не такі разважлівы. Ну і плюс таму час, ну і 14 гадоў лагера, знаеце, яны Ну так. прычэшуць каго заўгодна. І тут вот, да, вот як да яго ставіцца? Некаторыя мне закидывают, что вот что ты тут нам прапагандуеш не Ён жа нашего белы. героя, да, там даже не белый, белый и чырвоны, разумееце, тут уже как бы все зразумела. То есть тут грамадзянская война, а вот ён воеваў супраць Советского Союза. Ну, в гэтым плане у меня есть два аргумента. Па-першае, ён воеваў не супраць Советского Союза, ён прысягу Советскому Союзу не прыносіў. Ну, калі ему закідаюць, што ён вот здрадзіў радзіме. Ён сваёй радзіме ніколі не здраджаў. А па-другое, нават калі і прыняць, што все-таки ён здрадзіў Советскому Союзу, то ёсць такі прынцып, калі ты, то есть прысудзілі табе срок, да, тэрмін, ён яго поўнасцю адбыў, такім чынам з яго віна снята. Гэта прынцып, які і зараз ёсць, і так што я лічу, што это ўсё ж таки адзін з найцікавейшых людзей, лёс якога было б варта ведаць і нашым жыхарам і Віцебскай, і Віцебшчыны, тым больш што ён вот такі незвычайны, асабліва вот у маладыя гады, самы малады герой, ну, поўны георгіеўскі кавалер. Это было б вельмі Ну, я цікава. думаю, не шмат людзей сапраўды у нас ведае гэтае прозвішча увогуле. Хто гэта за чалавек? Добра, а давайте яшчэ, у нас крыху часу ёсць, распавядзем яшчэ прозвішчы такія. Я думаю, Язэп Драздович варта ўзгадаць Ну, таксама. як Я думаю, не дзіва. думаю, што шмат людзей ведае, што ён таксама меў непасрэднае дачыненне да першай сусветнай сапраўды. вайны. Все ведаюць яго як мастака, такого першага, можна сказаць, фантаста, а можа, наадварот, рэаліста, гэта таксама яшчэ невядома. Таксама ёсць у нас фотаздымак, так, Язэпа Драздовича. Ну, это незвычайны здымак, якраз таки Абсалютна тых часоў. незвычайны. Звычайна яго бачаць як вечнага вандроўніка, да, з катомкай, з кіёчкам или лясачкай, як называюць на Шаркоўшчыне, і з вялізнай барадой, такі вот летуценнік ці там вечны вандроўнік. А тут ён якраз вот менавіта такі, вот ён быў у нас на Віцебшчыне. Ён быў прызваны ў войска і адбыў 8 гадоў, у войску служыў. Там, то есть ён адбыў раней, чым вайна пачалася, ён быў срочную тэрміновую службу служыў. А потым скончыў школу фельчараў, ці, здаецца, ну, дапаможнікаў, і быў размеркаваны вот сюды нам у Гарадок. Спачатку служыў у Гарадку, ну, это наша Віцебская вобласць, Гарадокскі раён, а потым у вёску Вархі. Это вот сярэдзіна где-то між Гарадком і Езярышчам. Такая вёска, і там Захавалася яна такая? Так, захавалася там, і ён там быў, вельмі абрадаваліся адразу два доктара, тому что, ну, уявіце сабе, сколькі было войскаў на працягу вот першай сусветнай вайны у прыфронтавой зоне. І натуральна, што яны хварэлі, ну, людзі, это натуральная рэч. І ён, будучы вот памочнікам фельчара, адыгрываў там вялізную ролю. А потым яму яшчэ асабіста далі амбулаторыю, і ён быў начальнікам вот этой вот амбулаторыі у вёскі Стэськава, здаецца. Гэта ёсць дакументы, якія былі выяўлены Арсенем Лісам, а потым введзены ў навуковы зварот нашым выдатным беларускім краязнаўцам, першым міністрам экалогіі, гэта Анатолем Максімовичам Дарафеевым, які, на жаль, пашоў з жыцця, і ён, як гарадокскі, ён вот гэту вот староначку адшукаў. Праўда, ён сам і піша, што вот такой вёскі не было. Ну, хутчэй за ўсё, у лісце сам Драздович просто абмыліўся, і там не Стэськава, а Стэцькава. І такім чынам, а такая вёска ёсць, сапраўды. Ну, была, прынамсі, У зараз Гарадоцкім уже няма. раёне. Да, прямо возле Вархоў, так што это дакладна яна. Вось там ён адбыў 8 месяцаў і, дарэчы, у лістах сваіх пісаў, што гэта была адны з самых найлепшых часоў ягонай службе. Таму што гэта ўсё ж такі не фронт, гэта мірнае жыццё, гэта Можна было адпачыць, перадыхнуць. Так, плюс таму, што ён ўсё ж такі такая адказная асоба, ад яго залежыць, ну, пэўная там дабрабыт людзей, да яго звяртаюцца, то бок, то есть Віцебшчына усходняя, а не толькі заходняя, адыграла ў жыцці Язэпа Драздовіча Можам пэўную крыху ролю. коўдру з Глыбоччыны. Так, Так, хаця б такі Ну, Шаркоўшчына краешак там, да, невялічкі. адцягнуць, сапраўды. Вось такой вот, такая старонка ў гісторыі Язэпа Драздовіча, звязаная з першай сусветнай вайной. Вось, хаця ўсё, што мы вот зараз кажам, гэта ўсё такое было, ну, гераічнае, рамантычнае, хаця вайна это страшная. Это страшно. Яна прынесла нашай краіне і вобласці жудасныя, просто нечалавечыя і ахвяры, і катаванні, і, ну, просто вельмі цяжка было. Поэтому я б хацеў перайсці да яшчэ адной гісторыі. У нас на Віцебшчыне ёсць у асноўным месцы, звязаны з першай сусветнай вайной, у заходняй частцы, натуральна, таму што там ішла вайна, там быў фронт, але ёсць у Віцебскім раёне месца, дзе ёсць вот, звязаная з гісторыяй першай сусветнай вайны такая кропка. Гэта вёска Заронава. У вёсцы Заронава ёсць на могілках помнік, на якім, вот я працытую, як там написано, каб не памыліцца. Так, написано, так, надпись на помніку: «Подпоручик Георгий Иванович Орлов, доблестно павший 5 августа 1916 года на австрийском фронте. Год рождения 6 января 1892, горячо любимому сыну и товарищу героя, сослуживца Витебской казенной палаты». То есть хлопцу было 22 годы, и он загінуў. Ну, нет, 24. Загінуў. Да, узнагароджаны быў, потым, как сталі разглядаць, узнагароджаны быў ордэнам Георгія Победоносца четвертой ступені. Это вельмі пачэсна. Это вот что-то кшталту, ну, я даже зараз не могу сказаць, якая узнагарод. Ну, у Беларусі, натуральна, няма, і дзякуй Богу, у нас военных узнагарод амаль няма. А вот у советской, может быть, как, ну, орден Александра Невского, калі хочется, такі рэдкі і незвычайны. А может, даже нет, наверное, какой-нибудь Суворов, потому что он вельмі рэдкі быў і даваўся толькі за вельмі-вельмі высокія такія ўзнагароды, за нейкія ўчынкі. Учынкі. А, Вядома гэты ўчынак? За Учынак што? гэты вядома, да, я таксама магу працытаваць. Знойдзены быў дакумент, у Абавязкова. якім, значит, гэта адбылося ў 16 годзе в баю 5 августа 16 года на рацэ Стаход. А я адразу нагадаю, што рака Стаход гэта где-то 50 кіламетраў ад мяжы з Беларусю. Это паўночная, паўднёвая, паўночная Украіна. Это Ковельская аперацыя так званая была. Напэўна, вы ведаеце па з курса сусветнай гісторыі, што быў так званы такі брусілаўскі прарыў, калі войскі пад кіраўніцтвам Брусілава зрабілі вельмі добрае наступленне, разграмілі аўстрыйскі фронт, прарвалі там на некалькі сотняў кіламетраў, захапілі толькі ў палон і знішчылі каля 1,5 мільёнаў там аўстрыйскіх войскаў. Але это вот завершаючая стадыя, калі нямецкія былі войскі перакіданы, то яны робяць контрудары, і вот каля Ковеля попыталіся яшчэ раз зрабіць наступленне, но яно ўжо было неўдалым. Там, напрыклад, легла ўся руская гвардія. Вот на гэтай рацэ. І гэта такая завершаючая стадыя, вот тут і загінуў і наш герой. І я вот уже цитую, значит, под пулеметным ружейным огнем повел свою роту в атаку на укрепленную позицию противника, бросился вперед, увлекши за собой роту личным примером выдающейся доблести и самоотвержения, первым ворвался в окоп противника, где и был убит смертью своей, запечатлев содеянным им подвиг. 7 студеня 1917 года вот императорский указ об присуджении, узнагароджанні его вот этим орденом. На жаль, ёсць ягоны паслужны список на 15 год, і там ён толькі пачынаў служыць, і ў яго ўзнагарод толькі медаль, бронзавая медаль у гонар 300-годдзя дома Романовых. То есть за гэты год ён натуральна нешта атрымаў. Это можна дакладна упэўненым быць, таму што адразу ордэнам Георгія Победоносца ніхто не ўзнагароджваўся. Адразу радавалі вот этот вот іерархія там орден. Як казаць, спачатку там адной ступені, потым пераход уже нейкі. Так званы, ну, или там орден Святой Ганны четвертой ступені, потым тады третій, потым Владимира, потым Станіслава, ці наадварот. І толькі пасля гэтага маглі даваць. Так што, да, мне, напрыклад, асабіста вельмі-вельмі дзіўна, і я пакуль не магу знайсці адказ. Ну, ёсць у меня адказ. Як так атрымалася, што вот ягонае цело было дастаўлена і пахавана на месцы, на радзіме. Ён нарадзіўся ў вёсцы Шчацінка. Зараз такой вёскі няма, але гэта каля Заронова, вот каля царквы. То бок, уявіць сабе, это 1000 кіламетраў надо было. Это разгар баёў, это огромные грошы, это развал уже пэўнай вот ступені. І тут вот все роўна. То есть, это, хутчэй за ўсё, это трэба было быць настолькі яркай асобай, чтобы вот офицеры одна... Яго сюды да, доставили цела. Так, так, потому что даже бацькі не могли это зрабіць, потому что вот, калі ён загінуў, натуральна, что там его бы і пахавалі. То есть гэта хутчэй за ўсё была ініцыятыва ягоных сяброў, ягоных аднапалчан. Прабачце, а які быў подпіс на помніку, вось вы казалі, а вот ад каго? Подпись, еще раз нагадаю, тут был подпись подпоручик Георгий Иванович Орлов, доблестно павший 5 августа 1916 года на Австрийском фронте. Горячо любимому сыну и товарищу герою, от сослуживца Витебской казенной палаты. Ну, это уже помнік поставленный, а вот само перапахаванне, это натурально было... Ну, калі ўжо і помнік, хутчэй за ўсё, тады гэты яны і дапамаглі зрабіць, ну, напэўна. Тут, я можна думаю, толькі што можна толькі можна здагадвацца, яшчэ... так. Да, ёсць ягоны сваяк, ён жывець у горадзе Новаполацку. Я думаю, што з ім яшчэ звяжемся, я думаю, гэта староначка будет прыадкрыта. Адзінае, што вот варта гэты помнік уключыць у спіс увекавечання, таму што у адпаведнасці з дэкрэтам прэзідэнта, указам, прабачце, прэзідэнта аб увекавечанні памяці, у нас не толькі увекавечваюцца тыя салдаты, якія загінулі ў гады Вялікай Айчыннай вайны, але яшчэ і Першая сусветная, і нават воіны-афганцы. Дык вот, у па Віцебскаму раёну 4 воіна-афганцы ушанаваны магілы, а вот подпоручик Орлов нет. Дарэчы, ему посмертно было присвоено еще и звание поручика. Ну, ему уже было все равно. То бок, я думаю, что будет працягвацца праца и не только з Вялікай Айчыннай вайной, а вот и з Першай сусветнай вайной. А вось падчас другой сусветнай вайны, падчас айчыннай вайны вельмі часта, як гэта было, знікалі людзі без вестак і нічога аб іх невядома падчас Першай сусветнай вайны. Тое ж самае, ці сітуацыя неяк інакш? Не, абсолютно аднолькавая сітуацыя. Я, прычым, калі вот кажуць, ну, никто не забыт, ничто не забыто, гэта трошечку, ну, это правильный лозунг, але ён не заўжды працаваў. І мне давялося бачыць такі шыльдачку Браслаўскі музей. Вот драўляная шыльдачка, она не написана: не шумите вы, зеленые березы, не будите вы спящих героев. І цэтліку подпіс. Гэта знак, які стаяў на магіле 3000 рускіх салдат, якія загінулі ў час газавай атакі. То бок ні аднаго прозвішча няма. А былі іншыя выпадкі. Просто стаіць вот шыльдачка, на которой написано, а імя іх Бог весі. То есть имена их Богу известны. То есть, калі мы кажам, что вот это вот там коммунисты так не дбали про пахаванне, это неправда. Коммунисты как раз таки старались дбать. А вот, то есть это принцип, он такие, ну, я не ведаю, как сказать, славянский, русский, то бок целая могила вялізная, там не одна. Іншая ситуация, напрыклад, у заходнім свеце, калі вот глядзіш на воінскія пахаванні, там нямецкія или польскія, кожнаму абавязкова асобная магіла, асобны крыж. Прычым на польскіх, нават калі можаш убачыць, там незнаны радзецкі жоўнеж, то есть неизвестный советский солдат. То есть ён же был вам ворагам. Но гэта ж хрысціянская душа. Ён же ж, душа-то не вінавата, яму асобнае пахаванне робіць. Я упэўнены, што мы дажывем до таго часу, калі ўсё ж такі ўсе нашы пахаванні будуць палічаны, добраўпарадкаваны. Ну, мы зараз увогуле можам казаць, што, скажем, шмат даследаванняў, шмат працы вядзецца па Вялікай Айчыннай вайне, але неяк, я так разумею, што Першую сусветную вайну на яе крыху забыліся, што Конечно. зараз узнаўляюцца працы і ці шмат матэрыялаў, з якімі яшчэ працаваць і працаваць. Вось знаходак гэтых. Па Другой сусветнай вайне, я так разумею, больш матэрыялу. Ну, конечно, дык маштаб зусім іншы быў. Зусім іншы маштаб і трагедыя для беларускага народа ж, ну, кожны чацвёрты загінуў, хаця зараз кажуць, ужо кожны трэці. Кожны трэці. А ўсё ж такі Першая сусветная, яна по маштабах трагедыі не меншая была, але ўсё ж такі людскія страты былі не такія вялікія. Ну, самае галоўнае, Другая сусветная, она перакрыла, просто перакрыла вот этими іншымі, болью, страданиями вот этими, і, ну, пра яе забыліся. А была такая ідэя зрабіць такую кнігу памяці, яна і рабілася ўжо, але потым яна стала ж імперыялістычнай вайной для савецкіх улад. Это ж уже была непапулярная, неправільная вайна. Яна, ну, кепская. Ну так. Таму, ну, я думаю, што з часам нешта адбывацца будет. Хаця час ён гуляе не наш бок. Просто А вось да Дзяніса у мяне пытанне. Да, Ну, да, гэта сапраўды так, што вось з часам ўсё больш час цяжка даследаваць, знаходзіць інфармацыю, таму што яна губляецца, ці наадварот, з'яўляюцца нейкія новыя сведкі, таму што тое, што было секрэтна, тое, што было ў архівах, нават зараз з'яўляецца. І дзякуючы інтэрнэту таксама, я не ведаю. Сейчас, я думаю, это в первую очередь интернету благодаря, потому что открываются многие базы Министерства обороны Российской Федерации. Что касается нас, ну, по Великой Отечественной, да, то партизанскому движению, Красной армии. Ну и сейчас есть же, опять же, появляется база, она пополняется, не все сразу, конечно, выложено в открытый доступ, пополняется это построено по принципу ОБД мемориала. Это такая же база памяти героев Великой войны, где также сейчас добавляются документы по операциям Первой мировой войны, по награжденным, по каким-то появляются документы, отчеты, рапорты тех войсковых частей, которые участвовали в боевых действиях. То есть уже благодаря этому мы можем здесь, находясь в Витебске, то есть не ехать никуда в архив, а вот именно с места открыть какой-то для себя новый документ и узнать новую страницу в истории этой же вот Великой войны. И вполне потом уже познакомиться с этими документами, сведениями других людей. Вось. Зноў-такі дзякуючы інтэрнэту. І ўжо базу можа кожны знайсці, таму што, ну, напрыклад, у інтэрнэце шмат ужо зараз дзе-то можна знайсці сваіх там продкаў нейкіх, сваякоў. Я думаю, што з дапамогай інтэрнэту можна і таксама праглядзець нейкі шлях таксама сваіх продкаў, якія Конечно. ўдзельнічалі ў першай, И у Первой першай мировой сусветнай. войне, да, есть сведения. Они, конечно же, А ёсць нейкія вось рэсурсы, якія мы зараз можам агучыць, дзе можна знайсці і зайсці і паглядзець? Ну, вопрос в том, что она, конечно же, как я сказал, вся информация еще не выложена в эту же базу. Постоянно люди, ну, работают над пополнением этой базы, потому что это тот же самый ОБД «Мемориал», с которым мы Мгм. работаем по вопросу поиска, установления судеб красноармейцев, партизан. Он появился самый первый, но до сих пор он тоже не полностью содержит всю базу документов, постоянно идет пополнение, а уже база данных по Первой мировой — это буквально вот новейшая база, и там, ну, еще незначительный материал Мгм. находится, но уже что-то можно найти. Там же даже вот по недавно смотрел, есть описание боя под Дресвятами, то есть это вот Браславский район, Браславский район. тоже подробное описание боевых действий, то есть уже гораздо близко к нашей, на нашей территории, на нашей области. А вось у Мікалая запытаюся, вы казалі пра навукоўцу на Алтаі, так, які Да-да-да. цікавіўся Сергей гісторыяй Краснощёкий. вось Івана Арэфьевіча. Сергей Краснощёкий, вось сказаў. Так, да. Ну, а як так адбылося, што там ён цікавіцца лёсам таго Той самы, чалавека, як які як адсюль? Вашыла выпісваў, так? Ну, там адбылося вельмі цікава. Я калі, вот, у мяне з Вашчылай сустрэча адбылася так выпадкова. Я калі працаваў над кнігай пра краязнаўцамі, над краязнаўцамі, я выпадкова вельмі знайшоў, я глядзеў нешта там магільнік Дарахі, потом написано адшукаў вядомы краязнаўца А. І Вашчыла. Я думаю, я ведаю всех краязнаўцаў, а хто такі Вашчыла, першы раз. Мяне ўсе Стаў ведаюць. шукаць. Не-не-не, это было давно. Я не ведаю, я стаў шукаць, і потым выпадкова на адной з канферэнцый, да, на Гарадоччыне, атрымалася вот, про якраз быў, рабілі даклад по гэтаму курганнаму могільніку, і гэта быў Юрый Заяц, археолог, які пайшоў з жыцця, але ён мне расказаў, што хто такі Вашчыла, што это быў чалавек найцікавейшага лёсу. Я паспеў запісаць за ім вот где-то одну старонку ўспаміну. Потом я стаў шукаць, шукаць у адным месцы, у другім. Ну, это уже быў інтэрнэт, я спачатку знайшоў фотаздымак яго, праўда, ўжо этот перыяда Манчжоу-Го, якім, дзе ён быў есаулам. Я думаю, это нам не ён. Это просто выпадкова. І потым, а потым знайшлося больш інфармацыі, потым я звязаўся з Калядзінскім, вот з тым же ж самым Зайцем, которые, ну, просто я, ён ім расказваў пра сабе, тады говорит, мы былі маладыя хлопцы, мы былі там трэці курс, здаецца. І ў выніку вот нешта вырасла, вырасавалася. Я тады напісаў артыкул і как раз адправіў, была канферэнцыя ў Омске. Ну, мне попросили артыкул, але яны выставілі ў інтэрнэт. І вот, а ён, вот этот Краснощеков Сергей, ён займаецца белым рухам. І ў яго спісах быў Вашчыла, Вашчыла. як адзін з афіцэраў белага руху. То ён не ведаў пра яго нічога, акрамя того, што ён быў такі чалавек. А ён знайшоў гэты артыкул, і мы сталі спісвацца, а ён вельмі добра. Ну, я, напрыклад, ведаў, што ёсць дакументы у на дальню на Далёкім Усходзе, там, дзе яго судзілі. Але калі я туды напісаў, мне прапанавалі 12 тысяч рублёў расійскіх, чтобы я заплаціў, каб атрымаць дакумент. Такіх грошай у меня не было, але Сергей, як чалавек, ну, Расійскай Федэрацыі грамадзянін, ему там нейкая зніжка была, і ён гэты дакумент атрымаў. Вот так вот мы, абменьваючыся, мы вот высветлілі лёс гэтага чалавека найцікавейшага. Цікава. Ён звязаўся з знайшоў рада, сваякоў у Кургане, звязаўся з імі, ёсць здымкі. Пэўным сэнсе, калі сапраўды зацікавіліся, то ёсць матэрыял у Беларускай думцы за 15 год. Ну, хто захоча, той Знойдзе. Там больш грунтоўна напісана. Добра, дзякуй вялікі за такія цікавыя расповеды, поспехаў у даследаваннях вашых далейшых, і я думаю, каб мара спраўдзілася наконт серыялу пра Вашылу, каб знайшліся грошы, сілы і падтрымка. Ну, а чаму бы не? Можна Это ж, ад вас, можна ж. тэлебачання залежыць. Добра. Дзякуй. Дзякуй, што прыйшлі. Застаньцеся з намі, давайте, калі ласка, паглядзім, што ж там, якія даследаванні сярод нашых жыхароў правёў Александр Крыман і хто да яго патрапіў у тэлек. Друзья, поговаривают, сегодня самый последний теплый денек этой осени. И мы решили выйти на улицы этого города и заставить людей погрустить по этому поводу. Погнали. Поговаривают, последний теплый денек этой осени. Вы слыхали? Слыхала. Вы не могли бы по этому поводу изобразить свое самое грустное лицо? Вы могли бы изобразить по этому поводу свое самое грустное лицо? Думаю, нет. Почему? Я не очень люблю жару. А, тогда самое веселое. Ну, у меня Всегда ещё такое. не Вы можете по этому поводу изобразить свое самое грустное лицо? Самое грустное? Да. У вас не получается. Поговариваю, что сегодня последний теплый день этой осени. Вы слыхали? Вы не могли бы по этому поводу изобразить свое самое грустное лицо? Не, Ну не что? могу. Я всегда веселый. Как вам удается? Это отличная жизнь. Вы не могли бы очень грустное лицо по этому поводу изобразить? Я не могу быть грустной. Да? Почему? Я всегда... Ну, не знаю. Последний теплый денек этой осени, слыхали? Вы не могли бы по этому поводу изобразить свое самое грустное лицо? Не могу, потому что настроение очень хорошее. Да что поделать? Ну вы попробуйте погрустить. Пожалуйста. Получается, тем более, что я в отпуске. А, все, тогда без вариантов. Погрустите, пожалуйста, на камеру, погрустите. Ну что вы улыбаетесь? Просто ну, может, слезу пустить, можете? Ну, а просто хотя бы не улыбаться, можете 10 секунд? Давайте, грустите. Раз, два, три, четыре. Пять. Погрустите, пожалуйста. Ну, буквально 10 секунд грусть. Ужасно грустно. Ужасно. Больше так не делайте. Хорошего вам дня. Друзья, а вдруг прогнозы врут? Вдруг вся осень, вся зима, да что там, и лето будут такими же, как эта теплая осень. Мы не знаем, будем проверять, так что не грустите раньше времени. На сегодня все. Пока. Ну вось нашы курсы па гісторыі Віцебска будуць працягвацца. Мы спыніліся на першай сусветнай вайне. Тое, што было далей, усе ведаюць, але не так падрабязна, як нашы наступныя госці. Там... І мы самі не ведаем, што ў нас будзе далей, хто ў нас дакладна будзе госцем. Але зараз можам дакладна ўжо сказаць, хто ў нас музычны госць. Гэта Міхась Рубін, сябра нашай студыі. І запрашаем усіх 21 кастрычніка а 17 гадзіне у малую залу канцэртнай залы Віцебск на вялікі сольны канцэрт з прэзентацыяй і кніжкі каждаму, каждаму называецца зборнік, кожнаму, так, але гэта рускамоўныя вершы і амаль на ўсе вершы гэта ўжо песні сталі. Вось такая будзе цікавая прэзентацыя. І зараз невялічкі трэйлер. Мы з вами развітваемся. Нясумнага вечара пакуль. Пакуль. Дыхаць цяжка. Жах па шашы ў адным напрамку. Якая тут сувязь, які тут нарэшце блюз, здагадайся сам. Жах, дыхаць цяжка. Жах па шашы ў адным напрамку. Якая тут сувязь, які тут нарэшце блюз. Здагадайся сам, здагадайся сам. Папяровы замак, паветраны замак. Гэта рызыка, сябр мой, гэта рызыка, сябр мой. Вясна летуценняў, восень пачуццяў, вясна пацалункаў, восень пад адной коўдрай. Гэта блюз ці не? Дарагія госці, блюзнерства зусім не тое. Рукі ведаюць, ногі носяць. Пачэсная доля, пачэсная доля.